У дырэктаравым доме Нюта пасябравала з гаспадыняй, дапамагала ёй чысціць бульбу. У такія моманты я заўсёды востра адчуваю сваю недасканаласць. Ну чаму я не здольная вось так, нязмушана сыходзіцца з людзьмі? Гэтак спрытна ўпраўляцца са спрадвечнымі жаночымі справамі. Ды яшчэ не ўмею схаваць, што ад гэтых спрадвечных мяне нудзіць. На кухні накрылі стол. Нюта спявала народныя песні, на што яна вялікая майстрыха. Андрэевіч з жонкай на ўвесь голас падцягвалі. Дзеці смяяліся, паласатая котка вуркатала і церлася аб ногі. Весела было, як на хрызбінах у багатага суседа. Я ледзь выпрасілася да ложка, атрымаўшы ад Нюты абвінавачванне ў адарванасці ад народу. Я стаяла ў цёмным пакоі, глядзела на будынак панскага дома. Снег блішчэў блакітным святле месяца, як атлас. Я ўспомніла карціну Вінцука, і падалося, што над вёскай сапраўды ляціць прывідная кавалькада. Сэрца сціснула туга. Я ўявіла, як мой новы знаёмец сядзіць цяпер адзін у пустым доме сваіх продкаў, куды штохвілю могуць завітаць нягоднікі. Але хутчэй за ўсё ён у сваёй майстэрні працуе адасоблены ад свету, недасяжны для зямнога і жорсткага. Я машынальна круціла ў руках ліхтарык, націснула кнопку, уявіла, як прамень ляціць, паступова рассейваючыся ў цёмным паветры, без сілы асвяціць тое, што аддзелена ноччу. Раптам у далёкім акне былой школы таксама загарэўся і згас агеньчык ліхтара. Як быццам стукнуўся ў маё сэрца. Значыць, мы цяпер глядзім адно на аднаго, самотныя ў гэтай начы, у гэтым холадзе, у гэтым свеце. Знізу даносілася песня пра Касю, якая пайшла ваду браці. Я раптам адчула такую тугу, такую адвержанасць ад гэтага месца. Са мной бывае, што апранула футра і кінулася ўніз. Нюта, занятая размовай з Андрэевічам, няўважна зірнула на мяне праз прачыненыя дзверы кухні. На всякі выпадак я прагаварыла: я хутка. Няхай думаюць, што пайшла ў прыбіральню. Услед даносілася: конь ваду п'е, ножкай б'е. Уцякай, Касенька, ён цябе заб'е. Хай забівае, я нікуды не пайду, бо цябе кахаю. Ціха, толькі снег парыпвае пад нагамі, злятае срэбнымі мятлушкамі з чорнага неба. Зоры, знізаныя ў каралі сузор'яў, ажно сляпілі вока. Адчуванне дзіўнай волі пад гэтым цёмным небам, пад гэтымі вострымі зорамі, пах дыму, брэх сабак, светлыя адбіткі на снезе ад вокнаў зліваліся ў адну неверагодна жывую карціну, якую б я хацела, але ніколі
ніколі не здолею напісаць. За маімі плячыма не было магутнага дырэктара, таму я думала толькі асцярожна падысці да музея і паглядзець, ці няма слядоў новага нападу. Наблізілася да варотцаў і ціха стаяла, углядаючыся ў цёмныя вокны. Здаецца, усё нармальна. Снег замятаў ледзь бачную сцяжынку да дзвярэй. Раптам яны расчыніліся. На парозе стаяў Вінцук і моўчкі глядзеў на мяне. Я адчула сябе няёмка. Падумаеш, князь. Пракрычала ад варотцаў: «У вас усё ў парадку?» Ён падбег да мяне, заграбаючы снег галёшамі, чамусьці выглядаў схваляваным, нават голас дрыжэў. Я так часта доўгімі начамі стаяў перад акном, углядаўся ў цемру, марыў, што да мяне вось-вось нехта прыйдзе. Нечая постаць выплыве з вераснёвага дажджу ці студзеньскай завірухі. І ведаў, што гэта толькі мары. І вось вы. Я не была падрыхтаваная да такіх рамантычных слоў і зусім разгубілася. Вінцук, відаць, зразумеў, уздыхнуў і зноў загаварыў звыкла спакойна, крыху іранічна. Ведаеце, Кацярына Аляксеевна, я ціхі не толькі ўзімку. Абяцаю схаваць рамантычныя настроі ў кішэню ватоўкі. Князь Палецкі запрашае вас у свой палац, і можаце быць спакойныя за сваю рэпутацыю. І раптам неяк па-дзіцячы пакрыўджана: «Слухайце, я зараз змерзну». Мы зноў сядзелі сярод карцін і старой мэблі. І сварыліся. Я сцвярджала, што трэба найхутчэй абнародаваць інтрыгу з каралеўскім крыжам, магчыма, праз публікацыю ў прэсе, арганізаваць раскопкі на месцы гіпатэтычнай магілы Грыні Вяржбіцкага, карацей, зрабіць усё магчымае, каб каштоўнасць не трапіла ў мафіёзныя рукі. Вінцук, наадварот, прапаноўваў захаваць у таямніцы усё, пра што мы даведаліся, і пакінуць памерлым іх маёмасць разам з праклёнам.
Грэх выцягваць з магілы на Божы свет тое, што вечна будзе несці з сабой спакусу сквапнасці і зайздрасці. Вы ўявіць сабе не можаце, які ланцуг злачынстваў можа за ім пацягнуцца, нават калі ў лепшым выпадку вы паспееце выкапаць крыж першай. Наўрад ці вам удасца перадаць яго ў музей. У вас ёсць гарантыя, што не знойдзецца майстар, які заменіць яго падробкай. Вы ўпэўнены, што нашы органы аховы правапарадку застрахаваны ад элементарнай карупцыі ці шантажу, што вас жа не арыштуюць за зніклую таямнічым чынам каштоўнасць. У Льва Толстога ёсць прыпавесць пра двух святых манахаў, перад якімі зваліўся проста з неба мех з грашыма. Адзін манах кінуўся бегчы прэч. Другі падумаў, што хоць грошы ад злой сілы, але могуць паслужыць дабру, і ўзяў іх. Пачаў будаваць лячэбніцы, раздаваць жабракам міласціну. Калі манахі сустрэліся зноў, выявілася, што той, што збег ад спакусы, захаваў сваю святасць, а другі, які ўзяў грошы, страціў яе. Вы проста іпахондрык! — крычала я. Вы і з карцінамі сваімі так, нібыта талент дадзены вам для ўласнай уцехі. Не, не вамі дадзена, не вам яго і хаваць ад людзей. І пра скульптуру. Вы ж ведалі яе сапраўдную каштоўнасць. А деду? Деду не сказалі. Няхай бы стары пры жыцці парадаваўся. Чаму вы думаеце, што я не гаварыў? Ды хто ж вар'ята слухае? А карціны... Вы б хацелі, каб я зладзіў выставу, учыніў перформанс, уразіў артыстычны свет сваёй ватоўкай і галёшамі ў спалучэнні з вытанчанай каларыстыкай, га? Навошта? Для мяне нічога няма важней за унутраную волю, а сувязь з матэрыяльнымі рэчамі, прывязанасць да каштоўнасцей свету, гэтую волю парушаюць. Як толькі чалавек перастае быць гатовым без жалю пакінуць усё, што мае, ён робіцца рабом гэтага. А хто вам даў права лічыць сябе вольным ад свету, га? Абуралася я. Вы не змаглі стацца пустэльнікам, не падманвайцеся. Вас моцна трымаюць зямныя жарсці, а вы не думалі, што Гасподзь абраў вас сваім інструментам, каб праз вашы творы нешта дадалося да агульнай духоўнасці. Хіба можна адпрэчыць галоўны сэнс мастацтва служыць камертонам прыгажосці, які настройвае душы на ўспрыняцце ісціны. Пан Палецкі толькі іранічна бліснуў вачыма. Сучаснае мастацтва ідзе хутчэй па шляху дэструкцыі, разбурэння прыгажосці. Вам хіба не ведаць, а? І не трэба навязваць мне месіянства.
Цяпер гэта модна, але прэтэндаваць на званне Божага інструмента і грэх, і наіўнасць. Так што раю і вам адмовіцца ад гэтай ролі бязгрэшнай стацдамы, апякункі дабрадзейнасці пры каралеўскім двары. Вы праносіце сябе па жыцці як чашу Грааль. Вынайшлі для сябе высокі востраў. Быў у мяне сусед па псіхушцы, якому здавалася, што ўсё навокал бруднае, а ён адзін чысты. Так што небараку даводзілася сілком карміць і ўкладваць на ложак, бо ён баяўся запэцкацца, як вы. Пакуль недасканалыя людзі, якія не могуць адрозніць канта ад конта, цягнуць на сабе жыццёвыя крыжы, кожны як можа і ствараюць тое жыццё, без якога вы проста мармуровы анёл без сэрца. Што? Што гэта? Гэта я? Без сэрца? Мы злосна глядзелі адно на аднаго. Вось вам і рамантычнае спатканне. Мяне разабраў смех. Вінцук няёмка кашлянуў і таксама рассмяяўся. Злосць знікла бясследна сапраўды. Што нам дзяліць у гэтым свеце? У словах кожнага была горкая ісціна, але крытэрыі, па якіх мы спрабавалі намацаць шлях да адзінай ісціны, былі ў нас адны. Ёсць крыж. Няма. Ці нам кідацца ў залатую ліхаманку. Князькі нашчадак раптам спытаў таямнічым шэптам: «Падарожжы ў часе любіце?» Я няпэўна паціснула плячыма. Што ён прыдумаў? Вінцук падышоў да бронзавага падсвечніка, які стаяў на камодзе, і запаліў свечкі. А тады выключыў лямпачку. Па пакоі шаргатнуліся цені, столь згубілася недзе ў вышыні, цьмяна засвяціліся металічныя аздобы мэблі і рамкі карцін, а вочы на партрэтах зрабіліся бяздоннымі і жывымі. Так, жывымі. Я забылася, што яшчэ нядаўна паблажліва называла гэтыя карціны дылетанцкімі. Мне нібыта адкрылася іншае, сапраўднае аблічча гэтага дома. Вінцук паднёс падсвечнік да аднаго з партрэтаў. На мяне сярдзіта зірнуў самавіты вусач, лысы, як медаль. «Дазвольце прадставіць вам пана Кабылянскага, палкоўніка ў адстаўцы, уладальніка суседняй вёскі і заўсёднага партнёра майго прадзеда па картах». Вінцук цырымонна пакланіўся, а я што горш за папялушку, і я прысела ў рэверансе.
Ніколі не забуду той вечар. Мы, як дзеці, размаўлялі з партрэтамі, з вазамі, з мэбляй, смяяліся, прыдумлялі страшныя гатычныя гісторыі. Баль ценяў, якія ніколі не пакідалі гэты дом, проста хаваліся па кутах. І гэта можа быць знішчана. Я пачала марыць, каб узамен за знойдзены крыж дзяржава выдзеліла грошы на аднаўленне дома і ўтварэнне ў ім вялікага музея. А галоўным экспанатам будзе прамы князькі нашчадак. Вінцук скептычна пахітаў галавой. 2 гады таму ў суседнім мястэчку экскаватаршчыкі выкапалі скарб. Спрэс золата, срэбра ды каштоўныя камяні. На некалькі сотняў тысяч долараў. Улады пранюхалі, змусілі рабацяг здаць скарб і выплацілі на ўсіх $200 на падставе афіцыйных актаў аўтарытэтнай экспертызы. І ў самых лепшых абставінах прабабчын крыж нават у музей не змесцяць. Ён жа з-за каштоўнасці перліны трапіць у дзяржаўны валютны фонд. Мы ўселіся ў крэслы і чамусьці пачалі ўспамінаць свае жыцці. Я не заўважыла, як расказала Вінцуку пра Альберта, пра Радзіка, пра свой няўдалы шлях у мастацтва. Чамусьці мне было лёгка расказваць яму ўсё. Як ціха, утульна. Толькі камінаў всё-ткі не хапае. Пачуўшы пра маю настальгію па камінах, Вінцук адчыніў дзверцы грубкі, і агонь пачаў выконваць мне свой складаны рытуальны танец. Як не хочацца ісці зноў на холад. Але Ньюта, напэўна, хутка заўважыць маю адсутнасць. Я прыўзнялася. Ну, мяне чакаюць. Вінцук неяк дзіўна глядзеў на мяне, як на кітайскую вазу, раптам устаў, узяў са стала ліхтар. Пойдзем, апранайцеся, там холадна. Гэта яшчэ што за фокусы? Паўгадзіны вы можаце ахвяраваць? Я толькі накідаю эскіз. О, Господзе, чаму ты спасылаеш мне адных апантаных мастакоў? Я пазіравала для карцін самых розных, але мастака, які працаваў так, як Вінцук, я не бачыла. Здавалася, над ягонай калматай галавою распаўсюджваецца нейкае зянне, як ад свечкі. Праз хвілін 20 я не вытрымала, каб не зірнуць на палатно. Мяне ўразіла, колькі ён паспеў за гэты час зрабіць. Ужо вымалёўвалася будучая карціна, і мне захацелася, каб яна была скончаная. Я ціхенька вярнулася на крэсла. Вінцук пісаў, нібыта ў апошні раз, і мармытаў сабе ў бараду. Дзёрзкасць і беззабароннасць. Так і належыць. Так і добра. Чысціня і наіўнасць. Але
але з горычу, з горкім адценнем. Лазурак і залацістыя адценні, толькі прасветы. Боязь жыцця, адкрытасць насустрачы, боязь, канфлікт кармінавага і смарагдавага. Вар'яцкае спалучэнне. Слухайте, не магу усвядоміць, ці вы вар'ят, ці псіхатэрапеўт, не вытрымала я. Мастак ніяк не адрэагаваў на мае словы, час ад часу прыцінаючы мяне за мальберта позіркам. Раптам унізе на першым паверсе нешта загрукала. Вінцук, чуеце? Не чуе, я падбегла і патрэсла яго за рукаў. У доме нехта ёсць. Вінцук апусціў пэндзель і недаўменна паглядзеў на мяне. Дзесьці ўпала нешта металёвае. Вартаўнік кінуўся да выключальніка, патушыў святло і схапіў мяне за руку. Хадзем, толькі ціха. Можа, гэта Нюта мяне шукае, няўпэўнена шапнула я, але зараз жа ўнізе пачуўся такі грукат, які неўзнарок нават Нюта не магла б утварыць. Мне зрабілася страшна. Вінцук пацягнуў мяне за руку па цёмным калідоры, пасля па вузкай вінтавой лесвіцы, а ў доме чуўся пранізлівы жаночы голас. «Я ведаю, што ты тут! Выходзь, пагаворым! Ты стаў баяцца мяне, Віктар! Не бойся! Мне ўсяго толькі трэба з табой пагаварыць! Я так больш не магу! Будзь разумны!» У канцы лесвіцы знаходзілася нізкае акно, забітае дошкамі. Вінцук адным рухам выламаў іх. Ну ўсё, ідзіце, тут невысока. А вы? Я вартаўнік. Як жа мне пакінуць давераны аб'ект? Не хвалюйцеся, нічога яны мне не зробяць, а ад свайго лёсу не ўцячэш. Давайце, падсаджу, ну! Але не паспела я ускараскацца на падаконнік, як перада мною знікла страшная чырвоная фізіяномія з аптымістычнай усмешкай. «Бонжур, мадам! Куды спяшаецеся?» І па сотавым тэлефоне. «Гаспадыня, яны тут. Барадаты, так, барадаты, з нейкай бабай». «Адкуль я ведаю, што за баба? Рудая, сімпотная. Добра, трымаю».